У яе было ўсё. І арыстакратычнае паходжанне, і багацце, і прыгажосць. Сваёй жонкай яе марылі бачыць многія магнаты вялікага княства літоўскага. Але лёсам ёй было наканавана зведаць столькі пакут, што сучаснікі назвалі яе «чорнай княгіняй». Альжбета Астрожская даводзілася ўнучкай славутаму вялікаму гетману Константіну Астрожскаму. Яна зусім не памятала бацьку Ілью. Ён памёр, калі дачка толькі нарадзілася. І пакінуў ёю спадчыну вялізнае ўладанне. Ці трэба казаць, што калі дзяўчына дасягнула шлюбнага ўзросту 14 гадоў, у двор да іх сям'і зачасцілі сваты. Гісторыя данесла да нас, што тварам маладая Альжбета была вельмі прывабная. Але не гэта ў першую чаргу цікавіла патэнцыйных жаніхоў, а той пасаг, што мела маладая князёўна. Аднак маці дзяўчыны, Беата, не спяшалася выдаваць яе замуж. Пакуль яна апекавалася ёй, мела права распараджацца маёмасцю дачкі. Спадчына Астрожскіх прыцягнула ўвагу і маладога князя Дмітрыя Сангушкі, вядомага авантурыста. Атрымаўшы, як і ўсе, адмову, ён аднойчы на чале ўзброенага атрада ўрываецца ў маёнтак, дзе жылі Альжбета і Беата, і гвалтоўна выкрадае маладую князёўну. Існуе рамантычная гісторыя, згодна з якой Альжбета і Сангушка кахалі адзін аднаго і разам вырашылі збегчы ад маці. Але наўрад ці гэта было так. Князь мог спакусіць маладую дзяўчыну салодкімі рэчамі пра каханне, але сам ён ставіў перад сабой канкрэтныя мэты. Фактычна гвалтам ён бярэ шлюб з Альжбетай. Это такі вельмі цікавы гістарычны прыклад, як цяжка жанчыне жыць у драпежным свеце мужчынаў. Самцоў трэба быць яшчэ большай драпежніцай, чым яны самыя. Дарэчы, маці Альжбета такой спрабавала быць, але яна прайграла. І вось цікавы лёс. Прывабная, маладая, багатая дзяўчына не змагла ўладкаваць сваё жыццё. Яна стала проста забаўкай, лялькай у руках прэтэндэнтаў на яе багацце, каторыя рабілі, што хацелі, былі магнатамі. І вялікі князь, гаспадар, нічога не мог зрабіць. Я не было абаронцы, бацькі. Пасля гэтага ўчынку Дмітрый Сангушка загадам вялікага князя быў абвешчаны па-за законам. Ён амаль паспеў вывезці Альжбету за межы вялікага княства, калі родзічы Беаты знайшлі іх. Сангушка быў забіты, а Альжбета вярнулася да маці. Цяпер ужо сам кароль і вялікі князь вырашыў умяшацца ў справы сям'і Астрожскіх. Пры пратэкце Жыгімонта Аўгуста ў 1554 годзе Альжбета Астрожская была абвенчана з польскім графам Лукашам Гурскім. Але Беата таемна вывозіць дачку ў львоўскі дамініканскі кляштар і шле ганцоў да князя Сямёна Слуцкага, прапаноўваючы яму руку сваёй дачкі. Летась львовскія браты дамініканы распавялі мне, як калісьці у сярэдзіне 16-го стагоддзя іхній кляштар даў прытулак знатнай літвінцы. За кляштарнымі сценамі яна хавалася не ад каго-небудзь, а ад свайго мужа, польскага графа Лукаша з Гуркі альбо Лукаша Гурскага. Пакуль яны хаваліся, туды прыехаў князь Семён Слуцкі, з якім дамініканы абвінчалі Альжбету. Пакуль это вінчанне адбывалася, кляштар ўжо быў узяты в аблогу вайсковым аддзелам Лукаша Гурскага, і аблога была доўгай. Калі вада скончылася, манахі адчынілі браму і выдалі Альжбету, і якую муж за такія учынкі па сутнасці пасадзіў пад хатні арышт.
Беата ж, каб не отдать Лукашу Гурскому пасаг дачки, у 1564 годе бере шлюб с польским магнатом Альбрехтом Ласким и отписывая ему усе маёнтки, что были у семейной спадчине. Это была ее фатальная помылка, бо Ласкому только тое было и потребно. Фактично ян садит жонку под хатний арешт, и более яна не мая дочинения до своей былой маёмости. Сама ж Альжбета вольное житё отрымала только после смерти графа Лукаша в 1573 годе. Разом с дядьком Константином спробуя отсудить правы на маёнтки, подарованные Беатой Ласкому, але беспаспяхова. Болей Альжбета замуж не вышла. И згодна паданню, конец життя провела в Острожском монастыре в молитвах. Ее лёс по трагизме может нагадать историю Барбары Радзівіл, але в адрозненні от яе Альжбета так и не зведала саправдного узаемного кахання. Гэта вельмі добры гістарычны прыклад і такая ілюстрацыя даўняй народнай мудрасці, якая ва ўсе часы хіба дзейная. Не нарадзіся багатай і прыгожай, але нарадзіся шчаслівай. Ось якраз Альжбета сведчанне таго, што багацце, прыгажосць не заўсёды даюць шчасце. Чорная княгіня, так у канцы жыцця называли Альжбету Острожскую. Магчыма за чорную манаскую апратку, а магчыма за трагічны лёс тых людзей, з якімі яна была побач, і за паламанае жыццё самой апошняй князёўны роду Острожскіх.